Усім прывітанне, з вами па-ранейшаму ў гэты пятнічны эфірны дзень еўрарадыё. Зміцер Лукашук з варшаўскай студыі. І мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і нягледзячы на тое, што, як я ўжо сказаў, пятніца, перадвыходны дзень і адпаведна перадвыходны настрой, магчыма, у кагосьці, але мы працягваем разважаць на сур'ёзныя тэмы. І сёння маім госцем стаў лідар руху за свабоду Юрась Губарэвіч. Добрый день, Юрась. День добрый. Добрый день, Юрась, у Варшаве и варшаўскай студыі Еўрарадыё. Что, и вы? Все? Тут уже? Ну, за апошні год я ўжо некалькі разоў выязджаў з Беларусі па сваіх справах, не толькі Варшава, Кіеў, іншыя гарады ў Еўропе. Кожны раз вяртаўся, ну, спадзяюсь, што в бліжэйшай будучыні змагу вярнуцца ў Мінск. Такім чынам, гэта не нават вот як мы любім гаварыць, што мы не ў эміграцыі, а ў працяглай камандзіроўцы, гэта не вымушаны ад'езд, а гэта сапраўды на пэўны час проста вот, па справах. Ну, на дадзены момант гэта так, бо падставаў для меркаваць, што вяртанне ў Беларусь створыць нейкія дадатковыя праблемы, на сёння ў мяне няма. Канешне, тут нельга загадваць наперад, сітуацыя можа мяняцца кожную хвіліну, і ўжо зараз можа быць распачаты нейкія крымінальныя справы там адносна мяне. Ну, на момант, калі я з'язджаў, такога не было. Хаця было дастаткова непроста, бо якраз месяц таму прайшлі обшукі і на офісе руха за свабоду, і на кватэрах кіраўніцтва, у тым ліку па маім адрасе прапіскі прыходзілі супрацоўнікі Губазік, с постановой на обшук, подписанной генеральным прокурором, где было перелічено там 8 ці 12 артыкулаў Крымінального кодекса. Но конкретно по мне, ну, я перакананы, што у іх нейкіх падставаў для затрымання няма. Гэта хутчэй за ўсё было в рамках такой агульнай кампаніі супраць грамадскіх аб'яднанняў. Рух за свабоду па фармальных прыкметах занеслі ў спіс тых грамадскіх аб'яднанняў. Зараз это ўжо, напэўна, некалькі сотняў іх, якія потрапілі пад пераслед. Ведаеце, я з гэтай нагоды, ну, от вашых словаў пра тое, што вот я тут праз пару дзён вярнуся ў Беларусь, прыгадываю сваю сустрэчу. Крыху больш за месяц мы сустрэліся тут у Варшаве у нашай студыі з Андрэем Хадановічам, таксама закранулі гэтую тэму, і ён мне кажа: во, у мяне ўжо квіток ёсць, я вось буквально праз тыдзень з'язджаю. Але вот і пару дзён таму сустракаліся ізноўку ў варшаўскай студыі, таму што здаў квіток і нікуды не паехаў. Што ўсё ж такі можа вас змусіць змяніць рашэнне? Што паведамяць пра тое, што крымінальная справа, заведзеная ў дачыненні канкрэтна да Губарэвіча ці руху за свабоду? Ну, як я ўжо казаў, загадваць, канешне, наперад вельмі складана, і тут трэба ўлічваць все небяспекі, якія могуць быць. На дадзены момант адна сітуацыя, можа быць іншая. Канешне, калі будзе паведамлена, што ёсць канкрэтная крымінальная справа, па якой пагражае там адказнасць, і я перакананы, што ад завядзення справы да пераходу да актыўных дзеянняў, ну, там затрымкі не будзе, бо у нас любы чалавек можа патрапіць за краты літаральна ў лічаныя секунды, калі раніцай прыходзяць з пастановай на обшук ці запрашаюць якасці сведкі, а пасля ён застаецца ўжо якасці падазраванага і абвінавачанага. І зноў, сітуацыю, то, што я кажу, гэта па сітуацыі на сённяшні дзень. Што будзе далей, меркаваць складана. Добра. Уявім сабе сітуацыю, што, ну, не уявім, а пажадаем вам, каб нічога не змянілася, крымінальная справа не з'явілася, і вы сядаеце там аўтобус ці самалёт і вяртаецеся ў Беларусь. І што? Вот в сённяшніх умовах якія магчымасці для працы, ну, фактычна, палітычнай структуры, хоць вы афіцыйна не палітычная партыя, рух, але якія магчымасці, калі, як вы правильно кажаце, за шкарпэткі, там за лісток чыстай паперы на вакне. Да я вось чытаў навіну сёння, здаецца, раніцай, занадта гучны смех, нібыта там хлопцаў затрымалі на вуліцах Мінска. Вот што ў гэтых умовах можна рэальна зрабіць, арганізаваць, правесці? Ну так, калі ось такую паслядоўнасць раскладаць, сядаю на аўтобус, прыязджаю на мяжу, меня будзе чакаць дагляд, складанне пратакола, і гэта ўжо адбывалася не першы раз, таму што я знаходжуся ў нейкіх спісах падазроных асобаў, якіх трэба там
дэтальна аглядзець, праверыць, што з сабой чалавек везе. Ну а далей у Беларусі ізноў-такі на дадзены момант Рух за свабоду афіцыйна зарэгістраваная арганізацыя. Так, мы ў стане прыпынення дзейнасці, і гэта працягнецца недзе да 20 верасня. На месяц Верховны суд прыпыніў дзейнасць Руха за свабоду, каб выправіць недахопы з юрыдычным адрасам. Мы доўга там праводзілі судовыя спрэчкі. Натуральна, в сённяшняй сітуацыі штосьці давесці, атрымаць станоўчае рашэнне немагчыма, але прадпрынялі ўсе дзеянні, каб выправіць тыя недахопы, якія былі выяўлены. І рух, як зарэгістраванае грамадскае аб'яднанне, можа далей працягваць сваю дзейнасць. Звяртацца ў дзяржаўныя органы, арганізоўваць мерапрыемствы. Можа быць, гэта будуць не публічныя мерапрыемствы, бо ёсць такі негалосны мараторый на любыя масавыя акцыі. Але сустрэчы, асветніцкая дзейнасць, все то, што закладзена ў нашым статуце, мы, я спадзяюсь, зможам рэалізоўваць. І от ізноў кажу пра сённяшні момант. Гэта ёсць. Можа быць, пасля 20 верасня і гэтага не будзе, ну тады ўжо трэба будзе прымаць нейкія іншыя рашэнні. Тым не менш, на чым грунтуюцца ваши спадзевы, скажем так, прынамсі, што можна будзе ладзіць нейкія там асветніцкія мерапрыемствы, сустрэчы з нейкімі актывістамі ці проста цікаўнымі і неабыякавымі людзьмі. Я да чаго? Вось глядзіце, дзень народзінаў вакалісткі гурту «Ірдарад». Прыехалі, упакавалі, суткі штрафы і гэтак далей. Мне пішуць музыкі гурту, які вось хацеў бы сёлета адсвяткаваць сваё 25годдзе, і баяцца гэта рабіць, найперш баяцца за гледачоў, таму што ніхто не гарантаваны. Нават калі табе дадуць эту так званую гастрольку і магчымасць у клубе правесці канцэрт, што не прыедуць і не запакуюць усіх, хто там прысутнічае. Вот у вас няма такіх перасцярогаў? Конечно, подобных ситуаций десятки, и мы можем прочитать их каждый день, про их у интернет-ресурсах, но специфика информационного поля такая, что ось некая ситуация, якая з'является резонансной, и она, конечно же, выходит на поверхню, и все, что есть в Беларуси, успрымаецца праз призму некой одной, двух, ці там десятка конкретных подзеяў. Но разом с тым у Беларуси на сёння, в прынцыпе, з'ехалі не ўсе. Большасць беларусаў засталася, большасць актыўных беларусаў працягваюць знаходзіцца ў краіне, і нейкая дзейнасць адбываецца. Нейкая дзейнасць в рамках легальнага поля, што таксама для Руха за свабоду вельмі важны момант. Мы з моманту стварэння заўсёды настойлівалі, што мы будзем выкарыстоўваць легальныя механізмы для нашай дзейнасці. Все то, што прапісана в законах. Конечно, законы таксама меняются, это поле звужаецца, но тым не менш. Покуль маем рэгістрацыю, будзем гэтым карыстацца і спрабаваць дзейнічаць далей. Калі раптам нас пазбавяць рэгістрацыі, што таксама нельга выключаць, ну тады ўжо сітуацыя, конечно, будзе выглядаць па-іншаму. Ведаеце, Герась, я вось зараз вас слухаю, асабліва пра гэтае вот легальнае поле у межах закона, мы нічога не парушаем, і прыгадываю свае сустрэчы яшчэ у летом минулого года с Виктором Бабарыком, который мне таксама рассказывал про тое, что мы ж у межах законодаўства дзейнічаем, мы нічога не парушаем, что фальсіфікацыі няма, і калі прагаласуе шмат людзей, то сфальсіфікаваць немагчыма, і гэтак далей, і гэтак далей. Мы бачым, дзе Віктор Дмітрыевич зараз знаходіцца, і што сталася з усёй яго кампаніяй і камандай. Ну і зноў-такі, напэўна, калі б Віктор Бабарыка заняў іншую пазіцыю у першай палове мінулага года, ну, мы не прыйшлі бы да той сітуацыі, да тых зменаў у беларускім грамадстве, якія мы маем сёння. Ён зрабіў усё магчымае, іншыя таксама робяць усё магчымае, і Рух за свабоду тут не выключэнне. Мы перакананыя, што можна працягваць працаваць, можна прыносіць карысць Беларусі, бо, ну, які іншы варыянт? Это просто сабраць, запакаваць чемаданы і ўсім разам з'ехаць і чакаць, што нешта само па сабе там вырашыцца ці наладзіцца. Прычым, конечно, можна тут разважаць пра памкненні уладаў і пра тое, што яны робяць, это татальныя зачысткі, гэта знішчэнне апанентаў. Но я перакананы, што і ў тым асяродку ёсць людзі, якія разумеюць тупіковасць гэтага шляху. Бо
Калі фармальныя апаненты, якія навідавоку закончацца, калі всех выціснуць за мяжу ці перасадзяць у турмы, супраціўленне грамадскае оно нікуды не падзенецца. І ім давядзецца мець справу з такім ужо жорсткім падполлем і партызаншчынай, пра якую будзе вельмі мала інфармацыі і разумення, што ж там адбываецца і адкуль чакаць ось якіх выбухаў. І людзі, якія могуць задумваюцца, в прынцыпе, пра перспектывы выйсця з гэтага ўнутранага беларускага крызіса, яны павінны разумець, што дзейнічаць і шукаць нейкія метады трэба таксама і ў легальным поле. Трэба паказаць перспектыву і не толькі для тых людзей, якія зараз выступаюць супраць рэжыма, але і для прыхільнікаў рэжыма. Бо сказаць, што Беларусь будзе проста ісці па нарастаючай хвалі рэпрэсій, што калі перасадзяць апанентаў, возьмуцца за сваіх, бо трэба ж усё роўна некага садзіць, бо сітуацыя не наладзілась. Ну, напэўна, это не самы лепшы пасыл таксама і для прыхільнікаў рэжыма. Я чытаю каментары нашых гледачоў, і калі адзін з іх піша: «Прывітанне Юрасю, са старой апазіцыі ён адзін з самых адэкватных», то насуперак яму Евген Малаховский здивляется. «Очень странно, — пишет Евгений, — что всех задерживают и садят, а Губаревич и Дмитриев спокойно катаются по Европе, возвращаются домой, и их не задерживают. Агенты?» Тут я б хацеў адразу узгадаць, што не толькі, не ведаю, як наконт катаюцца, але не затрымліваюць, прынамсі, гэтак жа, скажам, кіраўніка беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады Ігора Барысава, не за кратамі лідар справядлівага свету спадар Калякін, партыі зялёных таксама лідар на свабодзе. Што гэта азначае? Ці азначае, што гэта? Ну, тут можна казаць пра ось такія сектаральныя рэпрэсіі. Калі яшчэ першае паўгоддзя, там мінулым годзе заводзіліся крымінальныя справы ў дачыненні да канкрэтных асобаў, па якіх былі ўжо тамы падрыхтаваных абвінавачванняў ці нейкія факты, якія рэжым лічыў як доказам злачынстваў, то у першым паўгоддзі 21 года перайшлі да сектаральных зачыстак. Толькі за саму прыналежнасць там да сферы НДА альбо журналістыкі ты можаш патрапіць пад рэпрэсіі. Да цябе прыйдуць з вобшукам, цябе могуць затрымаць. Як ужо было сказана, медыа поле фактычна зачышчана. Грамадскае поле зараз знаходіцца ў стадыі зачысткі. Ну і зноў я б тут не сказал, што гэта татальныя арышты ўсіх і вся. Можна казаць пра некалькі соцен НДА, якія патрапілі пад пераслед праз ліквідацыю, но далёка не все, і там нават, можа быць, і не 10% з гэтых НДА патрапілі пад крымінальны пераслед. Хутчэй, это вось такая ліквідацыя юрыдычнага легальнага статуса. Адносна палітычных партый і прафсаюзаў, тут не хацеў бы рабіць это ў якасці падказак для тых, хто займаецца рэпрэсіямі, але хто сочыць за беларускім полем і падзеямі, ён гэта бачыць. Напэўна, яшчэ покуль не прынята рашэнне пра такія татальныя сектаральныя рэпрэсіі, калі людзей проста пераследуюць за прыналежнасць да пэўнай сферы. Магчыма, сітуацыя зноў-такі зменіцца ў бліжэйшым часе. Вы ведаеце, не ведаю, праўда, наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці, але прынамсі сігналы такія паступаюць, што пачынаюць прыходзіць і ствараць непрыемнасці жыццю ў жыцці нават тым людзям, якія былі у ініцыятыўнай групе таго ж самага Бабарыкі. Вот чалавек далей болей нідзе не ўдзельнічаў. І, прынамсі, кампрамата на яго больш няма. Але ёсць доказаны факт, што ён быў у складзе ініцыятыўнай групы. Гэта падстава да таго, каб прыйсці на працу, правесці прафілактычную гутарку, там выклікаць да сябе, нешта там яшчэ такое. То есть рэпрэсіі па ідэі могуць дайсці і да такога, што ах, ты там нідзе не ўдзельнічаў, ты сябар там такой-то там партыі ці руха, ну-ка, давай-ка з табой тут будзем нейкім чынам разбірацца. А гэта можна разглядаць як частку такой прапагандысцкай вайны альбо кампаніі запалохвання. Таму што ізноў-такі, калі мы возьмем колькасць сяброў ініцыятыўнай групы Віктора Бабарыкі, яна, па-моему, сягала там за 10 тысячаў ці 12 тысячаў чалавек.
І прыйшлі далёка не да кожнага, але вось кожная канкрэтная сітуацыя, калі пераслед можа быць звязаны з гэтым, это пасыл для іншых 10 там тысяч удзельнікаў ініцыятыўнай групы, што могуць любы момант прыйсці за табой, таму сидзі ціха і не высоўвайся. То же самое и по назиранниках. В назирании удзельнічала там десятки тысячаў чалавек, не толькі у таких фармальных кампаніях, як права выбора, але людзі, якія збіралі подпісы і самастойна прыходзілі на участкі. Калі нейкі пераслед і факты пераследа будуць звязаны з тым, што чалавек нічога іншага не рабіў, акрамя таго, што пасядзеў назіральнікам на участку, гэта сігнал для іншых десяткаў тысячаў чалавек, што вось бойся, будь запалоханым, не высоўвайся, бо бачыш, могуць прыйсці за табой. І все это робіцца менавіта таму, што ў рэжыма на сёння няма рэсурсаў дайсці і пакараць да кожнага, але запалохаць кожнага магчыма вось праз такія метады і вось такую апублічніванне падобных фактаў пераследу. Я ведаю, што вы тут вот колькі там тыдзень-паўтары за межамі, а да гэтага праехалі з такім турам, ну назовём это так, ну ці у вас былі сустрэчы ў розных гарадах Беларусі з людзьмі. Безумоўна, гэта не сустрэчы на стадыёнах, там па 10, 20, 30 чалавек, але можна зрабіць нейкі такі зрэз. Вот я да гэтага запалохвання, як вы кажаце, спрацоўвае? Вот што людзі кажуць у рэгіёнах? Не заўсёды спрацоўвае, і большасць людзей, з якімі я сустракаўся, ну канешне, гэта былі пераважна актывісты руха за свабоду, якія ўжо даўно у падобнай сітуацыі разумеюць во што яны Пуганыя, як пайшлі. кажуць, да? Так, але это былі і новыя людзі, якім цікава грамадская дзейнасць. Я не бачыў такой татальнай атмасферы страха. Вот для мяне такі дзіўнае ўспрыняццё сітуацыі заўсёды складаецца, калі выязджаеш за мяжу, і адзіная крыніца гэта інфармацыйныя каналы, там тэлеграм-каналы пра тое, што адбываецца ў Беларусі, то разуменне сітуацыі пачынае трошкі скажацца. Калі сустракаешся з людзьмі, гаворыш з імі непасрэдна пра то, што ў іх там на працы, як паводзіць сябе мясцовая ўлада, як дзейнічае міліцыя там в рэгіянальных гарадах, трошкі іншая карціна. Ось для мяне такім здзіўленнем было якраз шэрагу апошніх сустрэчаў, што, напрыклад, мясцовыя чыноўнікі, ўлада за пэўным рэдкім выключэннем, в асноўным у поле ў лагеры сілавікоў, якія дзейнічаюць жорстка, а чыноўнікі, прадстаўнікі выканкамаў, яны якраз такі па ацэнках людзей сталі больш адкрытымі і гатоўнымі да камунікацыі. Магчыма, яны таксама разумеюць, што сітуацыя не назаўсёды будзе такая, як зараз ёсць, перспектыў у нарошчванні рэпрэсій і зацісканні грамадства Беларусі няма, і перастрахоўваюцца, думаюць пра сваю будучыню, бо калі сітуацыя зменіцца, ім давядзецца глядзець у вочы тым людзям, з якімі яны жывуць у гэтым кожным канкрэтным малым горадзе, і несці адказнасць. Таму ўжо зараз яны сябе паводзяць трошкі па-іншаму. Зноў, гэта маі прыватныя назіранні, і якія базуюцца на камунікацыі з людзьмі, на іх расповедах. Магчыма, хтосьці са слухачоў ці гледачоў зараз мае іншае ўяўленне, но у тым і перавага знаходжання ў Беларусі, калі ты можаш атрымліваць інфармацыю наўпрост, а не праз прызму інфармацыйных каналаў. Юрась, але ж вы не толькі лідар руху за свабоду, вы яшчэ і датычны, ну, скажем так, прадстаўнік пэўных структураў, якія не вельмі любіць зараз наша ўлада. Гэта ніякім чынам не адбіваецца на там рашэнні тым же самым вяртацца ці не вяртацца? Так, я таксама сябра асноўнага складу Коордынацыйнай рады, і ў дадзены момант некалькі дзесяткаў чалавек з гэтага асноўнага складу працягваюць знаходзіцца ў Беларусі. Вось калі ўжо казаць пра татальнасць рэпрэсій, то ізноў не хацелось бы загадваць, не хацелось бы казаць, што будзе літаральна праз гадзіну, бо ўсё можа змяніцца. Але от на дадзены момант гэтыя людзі ў Беларусі, яны працягваюць сваю актыўнасць, яны выступаюць публічна, яны не хаваюцца, яны не адракаюцца ад таго, што яны ўвайшлі ў Коордынацыйную раду. Тое ж самае как бы і з іншымі структурамі палітычнымі ці грамадскімі. Канешне, ёсць замова адносна пэўных арганізацый, калі прыходзяць з обшукамі, і ўжо відавочна, што чалавек не выйдзе пасля таго, як паедзе ў адпаведныя органы і з ім пагавораць і дапытаюць якасці сведкі, але пераважная большасць прайшла праз гэтыя рэпрэсіі, як і рух за свабоду, як праз пэўную кампанію запалохвання, калі
праводзяць фармальныя вобшукі, вымаюць тэхніку, інфармацыйныя матэрыялы, апячатваюць офісы, но далей гэта не вядзе да ўзбуджэння крымінальных спраў. Но, канешне, шмат на каго ўплывае, і арганізацыі вымушаны згортваюць сваю актыўнасць. Юрась, калі казаць пра перспектывы далейшай ну, как бы, працы, дзеяння розных палітычных сіл, рухаў, структуры гэтак далей. Вось вы бачыце магчымасці, ну скажем так, неяк удзельнічаць у я не ведаю там нейкай электаральнай кампаніі, там мясцовых выбараў, калі яны будуць. Или вось калі будзе гэты так званы рэферэндум па канстытуцыі нейкім чынам вось у гэтай кампаніі ну, сваё слово сказаць. Ось якраз это і хацеў бы прывесці ў якасці прыклада, калі б мясцовыя выбары не адмянілі, хаця канчатковага рашэння тут няма, ну, хутчэй за ўсё яны не адбудуцца ў пачатку наступнага года, зараз бы мы рыхтавались да ўдзелу ў гэтых выбарах, бо ў Беларусі узняўся велізарны пласт новых грамадскіх актывістаў, аўтарытэтаў для сваіх мясцовых супольнасцяў. Я перакананы, што гэтыя людзі бы адназначна перамагалі бы на выбарах, нават калі б іх праводзілі па старой схеме. Бо, як мы бачым, старая схема не спрацавала на прэзідэнцкіх, усплыло десяткі, калі не сотні рэальных пратаколаў з рэальнымі лічбамі. Таму ўлады разумеюць і пераносяць гэтыя мясцовыя выбары, бо баяцца праваліць чарговую электаральную кампанію. А для руха за свабоду ў легальным поле это была б магчымасць дапамагаць людзям з вылучэннем, бо мы не партыя, мы самі вылучаць іх не можам. Таксама праводзіць кампанію назірання за выбарамі, удзельнічаць у нейкай агітацыйных легальных формах, што мы заўсёды рабілі ў часе кожнай выбарчай кампаніі. Мы падкрэслена былі заўсёды прыхільнікамі ўдзелу, а не байкоту. І спрэчкі веліся, коп'і ламаліся десяткі гадоў у Беларусі, што лепш, байкот ці ўдзел. Ну, я думаю, што падзеі 2020 году і выбары паставілі кропку ў гэтых спрэчках, што актыўны грамадскі ўдзел, ён здольны пераламіць сітуацыю, ён здольны неяк узняць беларускае грамадства, бо проста пасіўнае назіранне і няўдзел ён дакладна ні да чаго не вядзе. Ну, безумоўна, вот гэтыя спрэчкі, яны былі вельмі папулярныя да 2020 года, там, пачынаючы ад таго, што там выбар ёсць, выбару няма. Такая, это Лябедзька, здаецца, запускаў, былі там іншыя варыянты, але вот пасля восені 2020 года, калі стала зусім уже зразумела, што з сябе уяўляе вот то, што называецца выбарамі, я дзесьці прачытаў параўнанне, гэта што вот зараз браць удзел, ну, да прыкладу, уявім сабе, што мясцовыя выбары арганізоўваюць, это як браць удзел у выбарах начальніка там ці старшага па бараку ў канцлагеры. Вот сэнс. Ну і зноў это такі от маралістычны падыход, за якім няма ніякай канкрэтных дзеянняў і прапановаў. Бо я сыходжу з таго, што адзінай крыніцай улады ў Беларусі з'яўляецца народ, грамадзяне. Это, па-мойму, прапісана яшчэ дакладна і ў нашай канстытуцыі. І мы маем права абіраць сабе прадстаўнікоў як мясцовыя органы ўлады, так парламент, так і прэзідэнт. І мы не павінны нікому аддаваць гэтае права. У 2020 годзе народ сцвердзіў сваё права. Ён сказаў, што так, ён хоча зменаў сітуацыі, ён хоча бачыць на пасадзе лідара краіны іншага чалавека. Ну, чаму мы павінны выключаць тут мясцовую ўладу ці парламент і прымяняць нейкія іншыя падыходы? Пытанне ад гледача. Відаць, добра ведае, сочыць за дзейнасцю як руха за свабоду, так і іншых палітычных сіл. Чаму рух за свабоду слаба прысутнічае ў медыяполі, у адрозненні ад, напрыкладу, АГП, Лябедзькі, Дзмітрыева і нават Чэрачня? Конечно, это специфика апошняга году, бо не заўсёды і не пра ўсё можна казаць у Беларусі публічна. І частка людзей, якія былі названы так, яны знаходзяцца ў Беларусі, але частка тых, хто актыўна быў прадстаўлены ў медыйнай прасторы, былі вымушаны з'ехаць, альбо іншых проста зачышчаюць. Мы бачым, што адбываецца з беларускімі блогерамі, калі фактычна наяўнасць нават там 10-тысячнай кола падпісчыкаў вядзе пасля да крымінальнага пераследу. Ось блог Анатолія Лябедзькі, это, напэўна,
адзіны, які заставаўся ў Беларусі такі з вялікай колькасцю падпісантаў, які не быў зачышчаны, но ізноў да нядаўняга толькі часу. Бо тая арганізацыя, якую узначальвае Анатоль Лебедзька, патрапіла пад пераслед, в обшук на офісе, ён жа і офіс АГП, і на сёння ліквідацыя установы, якую заснавала Анатоль Лебедзька. То есть тут даводзіцца працаваць, улічваючы ўмовы. І часам непасрэдны кантакт з людзьмі, ён дае большы эфект, чым выступы з жорсткімі заявамі праз мас-медыа. І такія выступы, наколькі я зараз бачу, могуць дазволіць сабе збольшага толькі тыя людзі, якія ўжо даўно знаходзяцца за мяжой і не плануюць вяртацца. Ну что ж, меркаванне наших гледачоў наконт вот удзелу не ўдзелу. Віктор Гарачка піша: выбары гэта спосаб салідарызавацца і ахілесава пята рэжыма. На што Арт Іка адказвае: пасля апошніх выбараў удзел у любым мерапрыемстве па правілах хунты крок да прызнання хунты. Ну, гэту фразу я ўжо чую апошніх колькі гадоў 25, напэўна, яшчэ з канца 90-х, калі там арганізоўвались байкоты, і на жаль, вось акрамя проста фразы, ну за ёй нічога не стаіць. Ну, але гучыць прыгожа. Тым не менш, Юрась, я хацеў іншую яшчэ тэму закрануць. Калі разглядаць на фоне гэтай так званай канстытуцыйнай рэформы, на якой нібыта вельмі настойліва так бы патрабуе яе менавіта Масква ад Мінска. Ну, Масква не Масква, тым не менш рэформа вось будзе. І адначасова адбываецца вось гэта зачыстка, пачынаючы з медыа і працягваючы установамі грамадзянскай супольнасці. Будзе не будзе, але зачыстка, скажем так, палітычных сіл, але іх магчымасці таксама зараз моцна абмежаваныя. Ці азначае гэта, што вось гэта поле не проста так зачышчаюць, не таму, што рэжыму не падабаюцца вось гэтыя людзі, гэтыя структуры, бо яны апаненты, бо яны нязгодныя, а зачышчаюцца пад некага, пад прыход нейкіх іншых сіл. Вось тут я не перакананы, бо наўрад ці трэба, зачысціўшы нейкую адну склаўшуюся актыўнасць, даваць магчымасць на гэтым месцы для роста іншым актыўнасцям, якія, ну, як ужо было сказана, могуць прыйсці звонку і не кантралююцца рэжымам. У нас хутчэй, калі казаць пра палітычную сістэму, то ідуць змены ад тых партый, якія апазіцыйныя, да пэўных протапартый уладных. І гэтыя партыі базуюцца на сілавых структурах, бо ёсць свае ўплывы ў КДБ, ёсць свае ўплывы ў Губазіка, у іншых структур, якія займаюцца ў Беларусі зачыстках, яны ўзмацняюць свае пазіцыі. І дапускаць кагосьці тут на гэтае поле з Масквы, ну, для рэжыму абсалютна невыгадна. Таму логіка зачысткі такая, што шукаць проста ўсе магчымыя лазейкі для паўторнага роста грамадскай актыўнасці і спрабаваць гэтыя дзіры залатаць. Але не вычысціць пад кагосьці і дазволіць ізноў-такі праз знешнія ўплывы неякім чынам удзельнічаць у палітычным жыцці ў Беларусі. Юрась, яшчэ адна, можа быць, не вельмі такая прыемная для вашага брату палітыкаў тэма. Неяк мне адзін з апазіцыйных палітыкаў сказаў: ну, ты ведаеш, зараз я так бы ад каментароў пакуль што так устрымаюся, таму што мне трэба думаць пра партыю, там рэзкае слова можа прывесці да ліквідацыі, а гэта ўсё ж такі людзі, я за іх адказны, за структуру і гэтак далей, і гэтак далей. І такія словы мяне прымусілі задумацца, а наколькі наша вось апазіцыя дзеля захавання юрыдычнай асобы, дзеля захавання структуры, дзеля вот людзей, за якіх адказны актывістаў, вот на што яны гатовыя пайсці? Яны гатовыя перавярнуць старонку, яны гатовыя там, скажем, калі там іх выключуць там у пэўныя кабінеты і скажуць: так, умовы такія, ідзеце на іх, працуеце далей, не ідзеце, давай пока, як казаў Пелецкі. Ну, палітычны асяродак, ён ж таксама неаднародны, і я перакананы, могуць знайсцісь і тыя, хто пагодзяцца на падобныя ўмовы і будуць спрабаваць
удзельнічаць у нейкіх схемах, круглых сталах па сцэнарыі рэжыма, але рэжым покуль не бачыць для сябе магчымасці і неабходнасці правядзення падобных круглых сталоў. Таму я думаю, што такіх прапаноў нікому і не паступала. А што тычыцца руха за свабоду, ну, мы сваю актыўнасць не спынялі. Мы удзельнічалі ў выбарчай кампаніі мінулага году і зараз, выкарыстоўваючы яшчэ вось гэты легальны статус, таксама працягваем дзейнасць, ну, вот за выключэннем перыяда, калі нас прыпынілі. Тут мы ўжо нічога не можам публічна не заявляць, не праводзіць нейкія мерапрыемствы. Для нас важна, каб Беларусь выйшла з гэтага крызіса як з мага меншымі стратамі. Бо тое, што адбываецца зараз, гэта тупік. І калі ёсць магчымасці нейкія для вяртання грамадству права на кіраванне краінай, права на выбары, права на жыццё не ва ўмовах рэпрэсій і парушэння правоў чалавека, мы будзем рабіць усё магчымае, каб грамадства атрымала такія магчымасці. Ну, што вы маеце на ўвазе ў дадзеным выпадку пад ўсё магчымае? Я разумею, калі пра гэта кажа Латушка, там, да прыкладу, там ці Ціханаўская. От яны знаходзяцца тут, яны робяць усё магчымае, там сустракаючыся там з Байденам, там з дыпламатамі і гэтак далей, і гэтак далей. Вы у Мінску, у Беларусі, калі структура знаходіцца, што ўсё магчымае вы маеце на ўвазе? Ёсць некалькі падыходаў, і тыя, хто знаходіцца за мяжой, можа быць, ім прасцей арганізоўваць знешні ціск, заклікаць да санкцый, казаць пра абмежаванне фінансавых магчымасцей рэжыма і гэтак далей. Мы бачым для сябе трошкі іншае. Тут такую асветніцкую інфармацыйную працу і з грамадствам, першую чаргу, якое, можа быць, не да канца і не ўсе яшчэ перакананыя ў неабходнасці зменаў. А тыя, хто і хацелі бы змены, яны не глядзяць далей за ось сыход рэжыма і не задумваюцца, а што будзе пазней, якія павінны праводзіцца рэформы. Якраз вот в этом палягае наша праца, каб праставіць праграму пераменаў і пераканаць, што дэмакратычнае развіццё і вольная рынкавая эканоміка – гэта тое, што будзе гарантаваць людзям дабрабыт і гарантаваць, ну, тую ж самую эканамічную стабільнасць, пра якую гаворыць рэжым. Праўда, у іх не зусім гэта атрымліваецца. Это адзін накірунак. Іншы накірунак – это праца таксама і з мясцовымі органамі ўлады, тлумачэнне ім нашай пазіцыі, неабходнасці пераменаў. Тут не так лёгка выходзіць на іх, но там, дзе ёсць кантакты, мы спрабуем камунікаваць і пераконваць чыноўнікаў, што ў новай Беларусі для тых людзей, якія не былі заляпаныя ў рэпрэсіі, якія не займаліся пераследам, для іх, якія з'яўляюцца прафесіяналамі на сваім месцы, для іх заўсёды знойдзецца праца. Юрась, але калі нават раней да 2020 года прадстаўнікам вось апазіцыйных сіл там ці альтэрнатыўных сіл было дастаткова складана кантактаваць, там вы выходзіце, дамагчыся сустрэчы з чыноўнікамі, бо яны так не вельмі. Мы ж тут вот в сістэме, а вы тут внесістэмныя, то зараз, калі атмасфера страха, я думаю, што вот, ну вот ввогуле яны ёсць гэтыя магчымасці. Як я ўжо казаў там некалькімі хвілінамі раней, ёсць попыт на камунікацыю і трошкі іншае стаўленне зараз у мясцовых чыноўнікаў да грамадзян, не толькі актыўных, не толькі тых, хто займаецца палітыкай, но і в цэлым. І эту сітуацыю трэба выкарыстоўваць. Ну што ж, будзем спадзявацца, што сапраўды скарыстаецеся. Ну і на заканчэнне, усё ж такі, як вы думаеце, пасля падзеяў 2020 года, пасля той электаральнай кампаніі, калі, як это называецца, традыцыйная, класічная, старая апазіцыя, ну, вельмі слаба, скажем так, сябе праявіла, аддала фактычна ўсе магчымасці вот новым людзям. Ці не падаецца вам, што ўсё ж такі, ну, я не ведаю, час прайшоў, прыйшоў час для новых нейкіх сілаў, ці што, ці вот ўсё ж такі вы спадзяецеся вярнуць сабе нейкую такую цікавасць да вас людзей, папулярнасць, пашырыцца? Ну, скажем так, да, у 2020 годзе старая ці класічная пазіцыя спрацавала больш на разагрэве.
Но ізноў я перакананы, калі б мы не распачалі тую кампанію прэзідэнцкіх выбараў і праймерыз яшчэ з самого пачатку году, можа быць, падзеі развіваліся бы і іншым чынам, і мы мелі бы нейкі паўтор 15-го года, калі ўсё прайшло ціха і незаўважна. А што тычыцца будучыні, планаў на будучыню, я перакананы, што кожнаму знойдзецца месца, бо каб прыйсці да нейкай стабільнай двухпартыйнай сістэмы, як гэта ёсць у Брытаніі ці ў ЗША, ну, ім спатрэбілась сотні гадоў. А Беларусь на бліжэйшае дзесяцігоддзе чакае плюралізм розных палітычных сілаў, і тыя, хто сёння папулярныя, яны могуць губляць эту папулярнасць літаральна нават не за кадэнцыю знаходжання ў парламенце, а за першыя годы, бо будуць альбо не здольныя правесці рэформы, альбо вляпаюцца ў нейкія карупцыйныя справы, на змену ім будуць прыходзіць новыя палітычныя сілы. Ну, в этом і перавага ёсць нармальнага дэмакратычнага працэсу. Я перакананы, што і рух за свабоду, і, напэўна, некаторыя нашыя калегі з класычнай апазіцыі знойдуць сабе ў гэтым месцы. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсе мы знойдзем сабе месца ў новай Беларусі, якая здарыцца дастаткова хутка. Юрась Губарэвіч, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас, беражыце сябе. Добрых вам выходных.